А далі поговоримо про, прости господи, Путіна і Лукашенко. Адже вони вже другий день поспіль проводять переговори на Валдаї. Про продовження зустрічі напередодні повідомив речник Кремля Пєсков. Перемовини відбувались у закритому форматі, без доступу журналістів, а сторони поки що не публікують фото та не розкривають деталі обговорення. За офіційною версією, диктатори обговорили питання двосторонньої співпраці, а також регіональну та міжнародну ситуацію. Зустріч відбулася на тлі повідомлень про посилення тиску Москви на Мінськ щодо активнішої участі Білорусі у війні проти України. Нагадаю, раніше Лукашенко заявив російському послу Гризлову, що Білорусь не слід втягувати у війну. Водночас, західні медіа повідомляють, що Кремль намагається домогтися від Мінська більшої підтримки своїх військових та політичних ініціатив. Про це поговоримо далі. Павло Свердлов, головний редактор Єврорадіо, із нами на зв'язку. Доброго дня, слава Україні. Доброго дня, героям слава. Радий вас бачити і хочу Хочу почати з того, що другий день переговори. Вірогідно, що щось іде не так. На вашу думку, як ви оцінюєте ці переговори? Наскільки вони складні для Лукашенка, а можливо, наскільки складні для Путіна? Уже сёння трэці дзень, і сёння ўжо Лукашенко адтуль злецеў дакладней, у вялікае турне по Азіі, по поўдні, по паўднёвым усходзе. Я могу по-беларуску размаўляць, так? Ці трэба на рускую перайсці? Добра, дзякуй вялікі. Няхай, можа, тыя, хто даўно не чуў беларускую мову, паслухаюць, далучайцеся да нашага стрыму. Сябры, значыцца, вот другі дзень быў учора, пасля яго таксама не было ніякіх абсалютна заяваў зроблена, і, канешне, такого раней не было. Пуцін з Лукашэнкам, яны заўжды робяць нейкую медыйную карцінку са сваіх сустрэч, са сваіх перамоваў. Мы памятаем, як яны там абдымались на кацеры на нейкім, да? Увесь час яны недзе там обедают, ужинают, там все гэта адбываецца. Лукашенко таму мех картошки прывязе, і з гэтага ўсяго робіцца карцінка, а цяпер ніякай карцінкі просто няма, мы толькі ведаем, што яны сустрэліся і пра нешта размаўлялі 2 дні, да? Бок аднаго дня не хапіла, 2 дні трэба было пра нешта размаўляць, хаця яны сустракаюцца рэгулярна, размаўляюць рэгулярна і ў прынцыпе маглі б сазваніцца адно з адным, калі б справа была нейкая не такая сур'ёзная. А якая сур'ёзная магла быць паміж імі справа? Гэта, конечно, трохкутнік беларуска-украінска-расійскі, гэта ультыматум Зеленскага наконт расійскіх рэтранслятораў, якія працавалі ўздоўж беларуска-украінскай мяжы на тэрыторыі Беларусі. Зеленскі запатрабаваў іх адключыць, Лукашенко апынуўся ў вельмі складанай сітуацыі паміж Масквой і Кіевам. З аднаго боку, просто так взять і адключыць рэтрансляторы, якія туда усталявалі расійскія вайскоўцы, якімі карыстаецца расійскае войска для координации дронаў, ён не можа. Это вообще-то не его рэтрансляторы. Значит, як бы не чапай, да? З іншага боку, ён не можа іх не адключыць, таму што ёсць ультыматум, было там 7 дзён на гэта, і Зеленскі сказаў, што далей, калі ты не адключыш, так мы адключым самі. Украінцы самі адключаць. А што это азначае? Такое трохкроп'е, да? То бок ад там нейкіх сродкаў радыэлектроннай барацьбы ці нейкіх кропкавых дыверсійных дзеянняў да нармальнага удару па беларускай тэрыторыі, там, дзе гэтыя рэтрансляторы размешчаныя. І вось тое, што адбылося, показывае, што Зеленскага на гэты момант, на дадзены момант, Лукашенко баіцца больш за Пуціна. Праз 3 дні пасля таго, як быў агучаны гэты ультыматум, адбылося паведамленне пра тое, што дроны перасталі лётаць тым звыклым маршрутам, якім дазваляў больш эфектыўна, я маю на ўвазе расійскія дроны, да? Расійскія дроны больш эфектыўна білі па тэрыторыі Украіны, калі яны пралеталі доўгі час уздоўж беларуска-украінскай мяжы, якраз там, дзе стаялі гэтыя рэтрансляторы. Вось праз 3 дні пасля ультыматуму раптам дроны перасталі лётаць гэтым маршрутам. Выснова напрашваецца сама сабой, умовы, якія ім дазвалялі, яны зніклі, да? То бок рэтрансляторы перасталі працаваць, і неўзабаве, у прынцыпе, Зеленскі сам пацвердзіў, што гэтыя рэтрансляторы адключаныя. То бок выбар, які зрабіў Лукашенко, гэта
ну як бы наступіць на мазоль на пятку Пуціну, скараціць яго вайсковыя магчымасці вось з гэтага паўночнага накірунку Беларусі і пайсці на саступкі украінцам, Кіеву і Зеленскаму. Вось я думаю, што гэта непростая сітуацыя і з'яўляецца цяпер не нейкія там воздзежурныя гэтыя сацыяльна-эканамічныя пытанні, там пытанні там коаардынацыі палітыкі там в межах саюзнай дзяржавы, да? А вось пра гэта, пра тое, што адбылося. Там паміж гэтымі двумя падзеямі выступіў яшчэ Сергей Лавров, міністр замежных спраў Расіі, і сказаў, што Расія гарантуе бяспеку Беларусі. як саме, відавочна, Павле, а як саме можуть гарантувати безпеку Білорусі? До цього ж казали, що Білорусь суверенна держава, вона сама себе може захистити. Що трапилось там? Ну, тут такое пытанне складанае, тому што ёсць вось гэтая саюзная дзяржава Беларусі і Расіі, і яны летась падпісалі дамову, ну, вось якой там, карацей, трэба впісывацца адно за аднаго. Не так, як в АДКБ, там, калі Азербайджан нападае на Арменію, а Расія адыходзіць в бок. А вот, типа, трэба впісывацца. І от Лавров сказал, што як бы Расія впішацца, але Лукашенко сам такому не рады, тому што у выпадку, калі Расія впішацца, это означае ввод расійскіх войскаў на тэрыторыю Беларусі. Ввод расійскіх войскаў на тэрыторыю Беларусі, ведаеце, калі Расія, яна хоча кого-нибудь абараняць, да, вот яна кажа, вот трэба вот абараняць там кого-нибудь, да, это все ідзе по адным і тым же сцэнарый, да, с Грузіі з 2008 года, с Донбасса с 2014-го, там, Лукашенко не дурачок, он все это разумее. Российские войски на территории Беларуси ему не потребны. Яны и так там есть, ну, але там в неким, в обмежованных колькостях, як бы там, вось, але больше, да, и, ну, тем больше некие войски дзеяздольныя, и он гэтага таксама боится, и, ну, вот тут добра, конечно, то бок, не в его интересах было доводить до эскалации, не в его интересах было вось гэтыя 7 дзён пропускаць ультыматуму без нейкіх дзеянняў, да? Потому что тады Украина пачала дзейнічаць, Россия пачала абараняць Лукашенко, а Лукашенко ад такой обороны як бы толькі горш, это толькі вязьмо на яго горле як бы яшчэ больш сціскаецца. Ну і вось тое, што Лукашенко не поверыў, ну, в принципе, любой разумный человек бы не поверил, потому что калі Россия не может оборонить Москву от украинских дронов, да, маскоўскі НПЗ там і іншыя, як бы, да, то уявіць сабе, што яна нейкім, ну, іншым чынам будзе абараняць Беларусь больш эфектыўна, да, ну што, супрацьпаветраную абарону з Москвы перацягне куды-небудзь вот да Мазырскага нафтаперапрацоўчага завода, да, па якім, у прынцыпе, магла б тэарэтычна ударыць Украіна. Ну, не перацягне, ну, ясна, што як бы не будзе гэтага, да, і ў чым тады заключаецца вось гэтае абяцанне абароны? Ну, відаць, у тым, каб ввесці пару десяткаў тысяч расійскіх салдат, якія не абароняць Лукашенко ніяк ад гэтых удараў, да, затое створыць яму дадатковую праблему. І вось, як бы мы вось у гэтым месцы былі у пятніцу, калі Лукашенко паляцеў да Пуціна на гэтыя абсалютна закрытыя, абсолютно незразумелыя перамовы, пасля якіх, я так думаю, уже не будзе ніякіх заяваў, да, тому что Лукашенко, паўтаруся, сёння, ну, прынамсі, яго прэс-служба, мы самі не бачылі, але яго прэс-служба апублікавала фото самалёта і напісала, што Лукашенко улетел в тую доўгатэрміновую камандыроўку, якую ён анансаваў на фоне вось гэтага крызіса, на фоне ультыматума Зеленскага, і гэтая камандыроўка будзе у 3 краіны азіяцкія, да, там мэты быццам бы эканамічныя. Ну, Лукашенко любіць, ён это называе дальняя дуга, ён весь час спадзяецца, што адтуль на Беларусь зваляцца нейкія сотні мільёнаў долараў, што тады можна будзе вцюхаць беларускія там трактары, угнаенні, аўтобусы, пажарныя машыны, белазы там і все астатняе, чым слаўная беларуская эканоміка. Вось, магчыма, што гэта камандыроўка, это праўда. З іншага боку, глядзеўся вось гэты анонс камандыроўкі на фоне таго, што трэба нейкія рашэнні прымаць дома, вельмі дзіўна. То бок, украінцы абяцаюць у выпадку бездзеяння беларускіх уладаў самі адключыць рэтрансляторы, а Лукашенко кажа: ребята,
Я спочатку до Путіна заеду, да, а після в командировку там надолго, причому он так от прямо далеко і надовго, да. А як, Гэта все а як да. можна охарактеризувати ось цю далеке відрядження? Про який результат можна говорити цих переговорів? Лукашенко міг відмовити Путіну? От напряму показати характер, сказати, ні, Вова, все. Ну, мяркуючы па ўсім, калі рэтрансляторы сапраўды перасталі працаваць, то ён так і зрабіў. Як бы я ўпэўнены, што Пуцін ну, не хацеў бы, каб гэтыя рэтрансляторы пераставалі працаваць. І гэта А значыць, якщо- што Так, закінчите, у мене друге питання є. ну гэта значыць, я просто паўтаруся, да, што Зеленскага ён баіцца ў гэты момант больш, чым Пуціна, яшчэ больш, да, то бок ён спрымае Зеленскага рэальнай пагрозай. А Пуціна, ну, гэта дамоклаў меч над ім вісіць ўжо шмат гадоў, да, тое, што калі Лукашенко перастане задавальняць Кремль, то Кремль пашукае якога-небудзь прыемніка на яго месца пасадзіць там, ну, а самого Лукашенко як-небудзь спіша ўжо навічком ці якім-небудзь іншым чынам. А ви вірите в цей сценарій, що Кремль може когось замість Лукашенка поставити в Білорусь? Тому що ми буквально вчора говорили стосовно цього в нашому ефірі. І білоруський гость озвучив те, що це може призвести до, ну, прям перевороту всередині Білорусі. Ну, складана сказаць, наколькі людзі ў Беларусі сёння гатовыя пратэставаць, у прынцыпе, супраць чаго заўгодна. У 2020-м вось гэтая пагроза таго, што Расія увядзе Росгвардыю, да, калі Лукашенко перастане сам спраўляцца, яна, ну, нармальна так спрацавала, да. То бок для людзей было больш важна суверэннасць Беларусі нават пры Лукашэнку, чым працягваць змагацца і ў выніку страціць краіну, таму што сюды прыйдуць рускія і пачнуць ужо наводзіць свае парадкі. Прайшло 6 гадоў рэпрэсій, у прынцыпе, весь актыў зараз за мяжой, больш-менш, да, хто з дулей у кішэні сидзіць, той як бы сидзіць вельмі ціха. Вось. І я не думаю, што ў прынцыпе у Беларусі засталася нейкая сіла, якая магла вось супрацьстаяць гэтым расійскім намерам. Частка войска, канешне, будзе незадаволеная, але частка войска будзе задаволеная. У Беларусі абсалютна розныя вайскоўцы. Вось адны ўсё ж такі даволі шчыра разумеюць сваё прызначэнне для абароны суверэнітэта краіны. Іншыя чакаюць, пакуль сюды прыйдуць расіяне з іх прасторамі, магчымасцямі, грашыма на войска, з іх пенсіямі вайсковымі, так, і вось з гэтым усім. Вось, так што тут таксама няма ніякай адназначнасці. Таму прямо так вось сказаць, што ў Расіі не атрымалася паставіць каго-небудзь сёння на месца Лукашэнкі, я б не стаў. Ну, больш за тое, можна падабраць, ну, это можа быць не расіянін, это можа быць нехта з беларусаў, проста больш згаворлівы, менш спрактыкаваны, менш дасведчаны, кім можна было проста маніпуляваць як марыянеткай. Нехта вось гэтых сілавікоў высокапастаўленых, якія спяць бачыць, што яны ізноў будуць вось часткай вялікай дзяржавы ад Брэста да Владзівастока, да? Ну, вось такі наратыў савецкі, постсавецкі, да? Яшчэ пра яго не трэба забывацца. Вось, так што я думаю, што, канешне, гэта было б магчыма. І гэты дамоклаў меч у выглядзе крамлёўскай вот вожга под хвост потрапіць, да, і як бы спішуць Лукашенку там і паставіць замест яго кого-нибудь яшчэ, ён над ім, канешне ж, працягвае вісець. Ну, але, як мы бачым, Лукашенко працягвае дамаўляцца, але непроста, да, вось ужо у той сітуацыі, у якой я напынуўся, трэба было 2 дні пра нешта размаўляць з Пуціным, і нават нельга расказаць про що, да, про що ж там йшла ця розмова. А тут якраз є оперативна інформація. ЗМІ починають активно розганяти те, що, по-перше, заява Путіна про, ну, що Москва начебто твердо стоїть на ногах і не відмовляється від своїх корінних інтересів, готова за них далі битися. Росія завжди була сильна і перемагала за рахунок народної, такої народної колективної сплоченості. Ну, класно гучить, да, просто віриться. Так це ще не всі перли. Доволі з тяжкістю.
Мгм. Є також безпека Росії, і її граждан буде забезпечена. І Росія може почати імпорт палива, щоб стабілізувати ринок. Ось така інформація. От після цих перемовин. Як ви можете оцінити її? Ну, па-першае, імпорт паліва з Беларусі яны ўжо пачалі. Імпорт у сэнсе того, што яны закупляюць у Беларусі нашмат больш ужо і звычайнага аўтамабільнага паліва, і авіяцыйнае паліва яны таксама пачалі закупляць у Беларусі. Там у 5 разоў, здаецца, вырасла за мінулы месяц гэтая лічба. Ну, то бок, тут Лукашенко старанна таксама падстаўляе плячо і не дае вось гэтай еўрапейскай частцы России, а я так думаю, хутчэй буйным гарадам накшталт Москвы і Санкт-Петербурга настолькі востра адчуць гэты паліўны крызіс, наколькі гэта цяпер адчуваюць у расійскай правінцыі, да, там дзе стаяць вялікія чэргі. Ну што да вот абароны рускамоўнага насельніцтва, ізноў жа, наколькі я памятаю, яны недавно прынялі Канстытуцыі, здаецца, ці ў нейкай вайсковай дактрыне прапісалі, што Так. цяпер яны, калі расіян крыўдзяць дзе-небудзь, да, Мгм. в іншай краіне, то яны могуць туды ўвесці войскі. Ну вось гэта таксама, як бы, конечно, калі у выпадку правакацыі ці ў выпадку працы сіл радыёэлектроннай барацьбы падчас украінскага ўдара па рэтрансляторах дроны пачнуць падаць на головы, у тым ліку і грамадзянам Расіі на тэрыторыі Беларусі, яны, канешне ж, адчуюць сябе ў вялікай небяспецы, да. Ну то вот, як бы, гэта ўжо цяпер падстава для расіян уводзіць у Беларусь войскі, нават не раючыся з Лукашэнкам, то бок нават не ў межах этой саюзнай дзяржавы і абарончай дактрыны, прынятай у 25-м годзе, а па іх унутраных проста законах. Вось, так што, ну, паўтаруся, не веру ў здольнасць. Яны ўжо впісались, я ўжо казаў, за Арменію у канфлікце з Азербайджанам, хаця Арменія на той момант была іх саюзнікам па ДКБ, а Азербайджан не, але яны вырашылі, што яны лепш адыдуць у бок і паглядзець на гэта ўсё з вышыні птушынага палёта, да, і як бы рэальна дапамагчы Лукашэнку абараняцца ад украінцаў у выпадку, калі б такая эскалацыя адбылася, конечно, яны б не змаглі. А вось ускладніць яго сітуацыю і яшчэ больш разгайдаць пад ім табуретку, да, ну вось гэта Крэмль, я думаю, яшчэ можа. Мгм. Я хотів би ще з вами на завершення обговорити таку цікаву тему. Досить резонансну. Президент України санкціював 40-денну операцію служби нашим військовим про те, щоб змусити Росію до переговорів. І я пам'ятаю, що в Росії люблять з розмахом щось святкувати, презентувати. А наша українська балістика «Фламінго» долетить до Москви, і вони теж відсвяткують це, так би мовити, по-своєму. Як ви оцінюєте взагалі Росію і можливість того, що вона може сісти за стіл перемовин? Я думаю, што тое, што Украіна апошнім часам пераламіла сітуацыю, гэта вельмі важна. Гэта адчуваецца, у прынцыпе, і ў Польшчы, дзе я жыву, і мяркуючы па навінах з іншых краінаў, да, гэта людзі і палітыкі, якія там жывуць, яны бачаць. Да? І, можа быць, нават больш важна не тое, што вось на гэты на дадзены момант у галаве у Пуціна ці яго там атачэнне, якое працягвае казаць пра нейкі дух анкоріджа, да? А тое, што Трамп перастае пра гэта казаць. Да? Вось, тое, што саюзнікі Украіны нарэшце паверылі ў тое, што Украіна можа на гэтых перамовах выступаць з пазіцыі сілы і дыктаваць свае умовы і вымагаць таго, каб той, хто сядзіць з іншага боку гэтага стала, ён на гэтыя умовы пагаджаўся. І для Беларусі это, конечно, таксама важна, таму што, ну вось мы бачылі, як Зеленскі можа з пазіцыі сілы размаўляць з Лукашэнкам. І Лукашенко уже не можа называць яго абкуреным наркаманам, да, а вымушаны казаць Владимир Александрович. Вось. І ён сажае прадстаўнікоў вот, расійска, там губернатар Падмаскоўя, амбасада Расіі ў Беларусі, і кажа ім: а ведаеце што, вот пару дзён таму прадстаўнікі Украіны сидзелі вот на тых же самых месцах, на якіх вы сидзіце зараз.
Я не ведаю, там у іх под жопамі мусіла загарэцца што-небудзь, мне здаецца, ад гэтага, да? То бок уявіць, што вот Лукашенко, да, ён вядзе размовы за спінай расіян, да, вядзе размовы з прадстаўнікамі Кіева, да, ну, 2 тыдні таму мы яшчэ гэтага не маглі зрабіць. А цяпер гэта палітычная рэальнасць. Вось так што я думаю, сітуацыя змяняецца, і ну не тое, каб вот можна было нейкай павольнай траекторыі, мне здаецца, Пуціна загнаць за стол перамоваў, але ў нейкі момант ён вот так вот як лямпачка над галавой загарыцца, да, ён усвядоміць проста, што іншага проста шансаў яго няма. Я асабіста ў гэта веру і жадаю вам удачі. Дякуємо, Павле. І дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Павло Дякую, тримайтеся. До побачення. Свердлов, головний редактор Єврорадіо, був з нами на зв'язку. До побачення.